Мы ўсе беларусы атрымалі траўму нейкай ступені, і ёсць людзі, якім самім патрэбна падтрымка. Ну, то бок ёсць ініцыятывы, якія зачыняюць менавіта фінансавую падтрымку, ёсць тыя, хто медычную. А мы збіраем всю іх дапамогу адзінае і дапамагаем таксама чалавеку сацыяльна адаптавацца. Ёсць некалькі эпізодаў, в тым ліку майго жыцця, которымі сапраўды можна ганарыцца. Ёсць беларускі нацыяналізм. Вось ён дыску добра распрацаваны, і нягледзячы на то, што сіл у меня зараз не так шмат, я якраз па-за межы беларускага нацыяналізму ніколі не выходзіў. Калі там нехта кажа, што беларусам звалілася з неба незалежнасць, я так заўсёды крыху думаю, чого ж мы тады не спалі, і чаму сапраўды была кругласутачная праца, бо трэба было рабіць. Вітаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. За час існавання праграмы мы, дзякуючы вам, нашым гледачам, дапамаглі больш за сотні нашых герояў. Сярод іх як і сем'і палітвязняў, так і рэпрэсаваныя беларусы. З Беларусі, Украіны, Грузіі, Літвы, Польшчы і іншых краёў. Вы бачыце толькі маленькую частку нашай працы на экране. А насамрэч гэта пастаянная камунікацыя, стэлефаноўванне, ліставанне з нашымі героямі і з тымі, хто хоча ім дапамагчы, з вамі, нашымі гледачамі. Я вельмі цешуся, што ў нашай беларускай прасторы ўсё больш з'яўляецца ініцыятыў і арганізацый, якія дапамагаюць рэпрэсаваным беларусам і былым палітвязням. Зрэшты, і тым людзям, якія цяпер знаходзяцца за кратамі. І вось я радая вам прадставіць новую арганізацыю «Вольныя». Гэтая ініцыятыва была створаная ў 2022 годзе, але некаторы час існавала непублічна. І вось ужо хутка год, як яна заявіла пра сябе на публічнай прасторы. Гэта ініцыятыва дапамагае былым палізняволеным мужчынам і жанчынам, якія пацярпелі за нашыя каштоўнасці. У яе ёсць свая спецыфіка, а якая, давайце паслухаем, паразмаўляўшы з менеджеркай ініцыятывы «Вольныя». Юля, ты менеджерка праекта «Вольныя». Я ведаю, што гэта не просты праект, бо ён некаторы час функцыянаваў непублічна. Раскажы, як ён распачаўся і калі вы вырашылі і чаму перайсці на публічную дзейнасць ужо? Так, ідэя праекта насамрэч з'явілася на адной з адукацыйных праграм беларускай праваабарончай школы. І мы там сабраліся камандай актывістаў і вырашылі, што ёсць сур'ёзны выклік сёння ў нас. Гэта рэсацыялізацыя, якой, на жаль, ніхто не займаецца. Палізняволеных? Так, менавіта былых палізняволеных Беларусі. І вось 7 месяцаў да нашага публічнага пачатку мы правялі даследаванне сярод вызваленых палізняволеных, каб вырашыць, што ім замінае рэсацыялізавацца, якія ёсць выклікі сёння. Таксама мы камуніцыравалі з нашымі патэнцыйнымі партнерамі, іншымі ініцыятывамі, праваабаронцамі, каб папросту не рабіць працу кагосьці ўжо і менавіта прынесці нешта новае і патрэбнае. Ну, гэта першае пытанне, якое ўзнікае, што, уласна кажучы, ініцыятыў, якія дапамагаюць былым палізняволеным, шмат. Яны ўсе ў нечым падобныя, ў нечым перагукаюцца. Ясна, што іх не можа быць задужа, таму што патрэба ёсць. Чым ваша ініцыятыва, якой ты займаешься, адрозніваецца ад усіх іншых? Мы менавіта дапамагаем рэсацыялізаваць і адаптацыю чалавеку пасля вызвалення. Ну, то бок ёсць ініцыятывы, якія зачыняюць менавіта фінансавую падтрымку, ёсць тыя, хто медычную. А мы збіраем всю іх дапамогу адзінае і дапамагаем таксама чалавеку сацыяльна адаптавацца. Мы працуем за конт нашых ментараў, валанцераў, якія становяцца такімі сябрамі, паплечнікамі вызваленых. Адразу пасля вызвалення і чалавек звяртаецца да нас, і мы даем яму гэтага ментара, у якога ёсць доступ да разнастайных гайдаў, дзе напісана інфармацыя, якія ініцыятывы як могуць падтрымаць. А раскажы, як вы гэтых менці выбіраеце? Ці гэта нейкія VIP-асобы, публічныя, ці гэта простыя валанцёры, якіх вы навучаеце і адукоўваеце, каб яны валодалі поўным спісам дапамог і навыкамі? Насамрэч, ментарам у нашай ініцыятыве можа стаць кожны. Трэба запоўніць невялічкую анкету, пасля чаго з вамі свяжацца менеджер, і мы дадзім доступ да нашай адукацыйнай праграмы, якую мы распрацавалі разам з псіхолагам. Чалавек па выхадзе з гэтай адукацыйнай праграмы атрымлівае веды аб тым, як камунікаваць з уразлівай групай, з людзьмі, у нашым выпадку вызваленымі палізняволенымі, якія
атрымалі ПТСР, у якіх вельмі вялікія нейкія могуць быць праблемы. Пасля гэтага кожны ментар праходзіць сумоўе з псіхолагам, дзе псіхолог вызначае, ці можа папросту гэты чалавек дапамагаць, потому што, на жаль, нашкодзіць. Так, мы ўсе беларусы атрымалі траўму нейкай ступені, і ёсць людзі, якім самім патрэбна падтрымка. І мы, на жаль, не падпускаем такіх людзей да дапамогі. Так, і пасля гэтага ўжо мы даем доступ да ўсіх нашых гайдаў, інфармацыю, якую можна просто заходзіць і шукаць тое, што патрэбна. Даем працоўны аккаунт, дабаўляем чацікі з намі, дзе мы заўсёды падтрымліваем. У нас вельмі клёвае кам'юніці, і чалавеку даецца вольны. І яны разам ужо працуюць. Калі казаць пра лічбы, пра менці вольных вызваленых палітвязняў, як каму больш падабаецца, да нас звярнулася ўжо больш за 80 чалавек. Сярод іх ёсць людзі, якія ўжо поўнасцю прайшлі працэс рэсацыялізацыі і сказалі: «Блін, мне ўжо ў кайф. Я павярнуўся ў сваё жыццё да зняволення, мне ўвогуле класна». Ёсць тыя, хто ўсё яшчэ праходзіць працэс рэсацыялізацыі разам з намі, і тыя, хто единаразова звярнуўся па нас па нейкую кансультацыю. Трэба разумець таксама кантэкст, што шмат людзей вырашае застацца ў Беларусі, і для гэтага ім дастаткова цяжка і апасна стасавацца 24/7. Яны вырашаюць сабе вось такі варыянт дапамогі, падтрымкі. Былі нейкія кейсы ці гісторыі палідзняволеных, якія цябе найбольш кранулі і запомніліся? Была одна гісторыя, я не буду называць імя, але чалавек нам напісаў заяўку, і мы ў той жа дзень назначылі яму сумоўе з псіхолагам. І на гэтым сумоўі ён кажа аб тым, што «А я сижу под деревом, мне няма дзе жыць. Я не кушаю ўжо вось серады». І мы тады вельмі хутка, гэта была пятніца вечар, усёй нашай каманды просто сабрались, хто там быў у тым горадзе, хто за мяжой. Знайшлі, дзе ён можа пераночыць, знайшлі грошы, знайшлі там магчымасці далей, дзе можна чалавеку будзе папросту жыць. І гэта быў такі вельмі яркі момант нашай працы, таму што, па-першае, мы зразумелі, што мы можам уключыцца вось так, неважна які дзень, неважна які час. І таксама, што ёсць вельмі вялікая патрэба дапамагаць сёння. Ці трэба вам нейкія фінансы для існавання, калі гэта ўсё валанцёрства? І на што гэтыя фінансы ідуць, і хто вас можа падтрымаць? Канешне, мы збіраем данаты, нас можна падтрымаць на Байсол і на Патрыён. Безумоўна, можаце прыходзіць да нас ментарамі. Не будзем хаваць, у дадзен момант да нас звяртаюцца больш людзей за падтрымку, вольных, ніж тых, хто прыходзіць дапамагаць, і 10 чалавек чакаюць свайго ментара. Хтосьці ўсё яшчэ на працэсе адукацыі альбо на сумоўі з псіхолагам, але не хапае ментараў. Пагэтаму, калі ў вас ёсць час, калі ў вас ёсць моцы, і вы разумееце, што вы прыгатаваныя, стабільныя, наколькі гэта магчыма дапамагаць, прыходзьце да нас ментарамі. Слухай, я ад усяго сэрца жадаю ініцыятыве вашай плёну, няхай яна развіваецца, няхай дапамагае далейшым. Мы са свайго боку вось папрамуем, раскажам таксама людзям пра яе, і я лічу, што такога мала не бывае. Гэта цяпер беларусам патрэбна. Ініцыятыву «Вольныя» можна падтрымаць у некалькі спосабаў. Па-першае, фінансава, заданаціўшы на Патрыон альбо Байсол, зборы, якія зроблены адмыслова для гэтай ініцыятывы. А таксама вы можаце стаць ментарам для былых палітвязняў. І гэта вельмі шмат. Агулам я спадзяюся, што вы падтрымаеце гэтую ініцыятыву, бо тое, што яны робяць, напраўду важна для нашых людзей, для нашых беларусаў, для нашай краіны. Калі вы хочаце падтрымаць і іншых нашых герояў, вы можаце ліставаць да нас з любога пункту свету, публічна альбо ананімна. А галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і Беларусь. Нагадаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. Мой герой сёння – лідар руху салідарнасці «Разам» Вячаслаў Сіўчык. Спадар Вячаслаў шмат зарабіў для Беларусі, для дзён волі, для плошчы, для незалежнасці нашай краіны. І па сутнасці ён паклаў усё жыццё на актывізм. Цяперака спадар Вячаслаў знаходзіцца ў складанай сітуацыі. Яму неабходная праца, таксама падтрымка ягонага YouTube-канала. Давайте разам паслухаем яго гісторыю і падумаем, чым мы можам яго падтрымаць.
Спадар Вячеслав, вы цяпер перадусім галоўная ваша іпастась, лідар руху салідарнасці разам. Але агулам вас ведаю ўжо шмат дзесяткаў гадоў, чула, бачыла, як дзеяча беларускага і галоўнага выступоўцу на ўсіх імпрэзах беларускіх, канцэртах, мітынгах, днях волі. Увогуле, у вашым жыцці, чым, якім здабыткам вы ганарыцеся больш за ўсё? Чым з усяго зробленага? Ну, ёсць некалькі эпізодаў, в тым ліку майго жыцця, которымі сапраўды можна ганарыцца. Ну, счастлив я был, напрыклад, калі была абвешчана незалежнасць Беларусі, і там было дастаткова цікава. На той момант я кіраваў дружынай БНФ, і калі пачаўся ГКЧП, то я заснуў толькі ўжо в незалежнай Беларусі. Таму што калі там нехта кажа, што беларусам звалілася з неба незалежнасць, я так заўсёды крыху думаю, а чого ж мы тады не спалі, і чаму сапраўды была кругласутачная праца, бо трэба было рабіць. Я не так і выступаў, як вам здаецца. Напрыклад, больш я это все арганізоўваў. И нават вот моя криминальная справа, по которой, может быть, и вы меня ведаете, далеко 96-го года, она была нават не зусім асабістая. Там и обвинуваченне мне было у тым, что я практычна кіраваў у правай БНФ. Я был отказом, скажем, права БНФ. Из этого и пачыналася мое обвинуваченне по криминальной справе. Ну, посада была такая. Померанчевая революция, где я был кіраўніком белорусской группы. Площадь Костя Калиновского. Это, наогул, неверагодные подзвіг, неверагодны беларускі чын, насуперак всему і всім. Вы зараз пералічылі вельмі важныя рэчы, справы, дзеі, да якіх вы мелі дачыненне, незалежная Беларусь, Майдан, наша плошча Каліновскага. Але ці забыліся, ці не забыліся, але я б хацела далучыць яшчэ важны ваш такі ўнёсак, як мне здаецца, у вас некалькі сыноў, але вось я ведаю Вітаўта, вашага сына, і гэта сапраўды падзея выгадаваць такога класнага беларускамоўнага беларуса, які б так годна прадстаўляў і Беларусь, і вашу сям'ю, прынамсі, вось таксама ў нас на канале. Як вас атрымалася? Бо не ва ўсіх, далёка не ва ўсіх беларускіх дзеячоў атрымліваецца і гаварыць, і дзеяць, і ўнедряць гэта ў сваёй сям'і. Ну, по-першае, тут и заслуга самого Вітаўта великая, потому что я думал вернуться в Беларусь в 2013 году. У меня был период с 11 до 15 года, когда я был так само за межой. И боялся, что дети будут, когда я вернусь. И он еще не полногодовый, вымушенно был уехать в Польшу, хотя мог учиться в Беларуси. И тое, что он тут самостойно так шмат зарабіў, это так само великая заслуга. Больш того, уже дастаткова доўгі перыяд он і мне дастаткова сур'ёзна дапамагаў. Спадар Вячеслав, мне направду вельмі шкада ўвогуле таго, што з намі адбываецца. Калі казаць пра негатыўныя аспекты, я маю на ўвазе, колькі інтэлектуальных, разумных, працавітых людзей былі вымушаныя з'ехаць і апынуліся ў складаным становішчы. То бок яны не могуць працаваць як інтэлектуалы, яны не могуць працаваць як прафесіяналы. Яны вельмі часта мусяць займацца папросту нейкім базавым забеспячэннем свайго існавання. І я так разумею, што вы таксама сутыкнуліся з такой сітуацыяй, калі ў вашым жыцці ўзніклі нейкія патрэбы і праблемы. Вось, можа быць, мы можам падрабязней пра гэта пагаварыць, бо я так разумею, што вы таксама не проста так у нашу праграму звярнуліся, і заўсёды ёсць жаданне і, скажем так, апантанасць, каб падтрымаць і дапамагчы. Скажыце, якія галоўныя патрэбы на цяперашні момант у вашым жыцці існуюць? Ну, справа в тым, што я цудоўна разумею, што сотні тысяч беларусаў зараз у дастаткова жорсткай сітуацыі в замежжы. Я не кажу про то, что на Батьковщине робится. У меня достаточно давно вытеснуло КГБ так, с Академии наук, это было 20 годов тому назад. После этого мне весь час приходилось знаходить часовую працу в основном, там, якую, так, для того, были хоть некие гроши. Одна из функций, которую я завсёды выконывал, это еще финансование акций. Приходилось еще все это финансовать, и, в принципе, это великие гроши завсёды были. То бок вы еще и фундатаром гэтага были? Треба починать с того, что все-таки, коли я вельми шмат зароблял, коли ще працював, я ж прийшов в Белорусский народный фронт досково добрим спеціалістом, і причому я на некількох працях робив. Так. Але ж зараз усім уже другий час.
уже я цалкам дискваліфікаваўся по тых спецыяльнасцях, которые у меня былі. Але так, ну, зноў-такі, в той сітуацыі, нават якой апынуўся, я бачу толькі одно выйсце. Зрабілі мы YouTube-канал, які называецца Вячеслав Сіўчык, які я хочу зрабіць месца сваёй працы. Практычна там только одна передача, это 5 падзей тыдня. Это робится не для того, как зрабіць нейкую новостную стужку, а для того, как все-таки показать, что есть подходы, якія традиционные для белорусского незалежніцтва, традиционные для белорусского национализма, который мае доску серьезную базу. Добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Так, чакайце, гэта навіны беларускага нацыяналізму. Это не навіны якраз. А як? Тут другая проблема. Проблема в том, что достатково серьезно працуют наогул супраць Беларуси. И в том лику мы проигрываем информационную войну России. И многие нарративы, которые гучат в том лику в СМИ, так, они насамрэч не наши. Уже пасля час проходит, и люди это разумеют. Але ж ёсць беларускі досвед, ёсць беларускі нацыяналізм. Вось ён дыску добра распрацаваны, і нягледзячы на то, што сіл у меня зараз не так шмат, я якраз па-за межы беларускага нацыяналізма ніколі не выходзіў. І менавіта гэта не навіны, вот этой падзеі тыдня, яны дазваляюць просто казаць пра гэтай падзеі, это з пункту гледжання беларускіх інтарэсаў. Я яшчэ вельмі хацеў бы, калі бы ўдалося в тым ліку і з дапамогай вас атрымаць падтрымку, перейти на іншыя перадачы. Гэта і партрэт палітвязня, тому што на вялікі жаль, недзе каля 200 палітвязняў ведаю асабіста. І прычым там вельмі шмат людзей, которых я вельмі добра ведаю. Ну, акрамя того, вы ж не забывайце, што акрамя ўсё іншае я там рабіў, як вы казалі, і розныя там канцэрты, культурніцкія імпрэзы, і натуральна з'явіцца все-таки такая рубрика «Чым дзеячы культуры могуць дапамагчы беларускаму народу». Я б так это назвал, потому что в Беларусі зараз страшная ситуация. І як бы нас не адсекалі зараз от того, что робится в Беларуси, нягледзячы на то, что зараз подписантов у меня вельмі не шмат, я ведаю, что до Беларуси некоторые тэзы доходят, і в адрозненне ад дыаспоры нават отклик ёсць. Як чалавек, які працуе ў медыа, ведаю, якія велізарныя кошты неабходны на развіццё канала, што часам прасцей знайсці звычайную працу, чым развіваць канал, бо многія нават у мінус сыходзяць. Ці вас цікавіць толькі, каб праз нашых гледачоў мы папрамавалі ваш канал, ці таксама ёсць запыт на нейкую рэальную працу? Тэоретычна, так, ну, мне прыходзілася ў жыцці розныя рэчы арганізоўваць, і калі, напрыклад, нягледзячы на мой узрост, мне 61 год все-таки, разумееце, хтосьці бы зацікавіўся гэтым, то было вельмі добра, разумееце. То бок вы бы маглі быць файным арганізатарам, да, менеджерам ці арганізатарам нейкай ініцыятывы, і вы бы гатовы разглядзець такія прапановы. Калі там такія прапановы будуць, то з вялікім задавальненнем. Можа быць, штосьці іншае. Гаспадар Вячеслав, дзякуй за шчырасць, дзякуй, што звярнуліся. Я вельмі спадзяюся, што нашыя гледачы далучацца да вашага YouTube-канала і, магчыма, нават штосьці заданацяць. І, верагодна, здарыцца цуд, раптам пабачыць ваш патэнцыйны працадаўца. Дзякуй за ўсё, што вы зрабілі для Беларусі. Дзякуй. Таксама вельмі спадзяюся, так, што не толькі задонатить, это важно, лишь будут глядеть. И самое главное — комментовать и задавать все-таки какие-то кірунки, про какие треба казать. Калі сярод нашых гледачоў сапраўды ёсць тыя людзі, якія могуць прадаставіць працу спадару Вячеславу, гэта будзе файна. Лістуйце да нас. А таксама я заклікаю падпісацца на канал спадара Вячеслава, каб падтрымаць яго, магчыма, і данатамі. А галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і радзіма.